Дзень добры, шановнае панства! Вёска Беліца. А знаходзіцца гэтая вёска ў Лідскім раёне Гродзенскай вобласці, Рэспубліка Беларусь. А раней Вялікае княства Літоўскае. Ну і вось у Вялікім княстве Літоўскім у 16 стагоддзі было 3 беліцы. Значит, одна беліца на Віцебшчыне, другая на Гомельшчыне і третья тут, вось пад Лідай. Ну і пра паходжанне назовы вось беліца. Ёсць шмат розных версій. Мясцовыя жыхары прытрымліваюцца тут сваёй версіяй. Яны кажуць, што іхняе паселішча называецца беліца, значыцца ад слова белы, што азначае светлы, чысты, вольны. Мне такая версія даспадобы. Ну ды што? Наперад! Тут у Беліцы калісьці стаяў замак Беліцкі. І ў 1377 годзе балскі комтур, вось крыжакі, сабралі, значыцца, войска у 600 чалавек недзе і падышлі вось сюды да Беліцкага замка. Ну і вось пачалі яны штурм таго замка. Але вось захапілі яны тут Беліцкі замак, ці паламалі свае вось крыжацкія зубы аб гэты наш замак і пайшлі адсюль скуголячы. Вось пра гэта краязнаўцы нічога не знаюць. Пра гэта гісторыкі маўчаць. Ну а гэты вось 1377 год і стаў першай узгадкай пра гэтую вёску Беліца. Другая ўзгадка, паважанае панства, пра Беліцу адносіцца да 1486 года. Ну і на той час вось Беліца гэта быў валасны цэнтр вось Беліцкай воласці. І уласнасць гэта была нашых вялікіх князёў. І тады вось пад канец 15 стагоддзя Беліца, вось гэты цэнтр воласці вялікакняскі, атрымаў статус мястэчка. А ў 1501 годзе наш з вами вось вялікі князь Александр піша грамату епіскапу Альберту Табару, у якой узгадвае Беліцкую парафію. А гэта значыць, што ўжо на той час у Беліцы быў парафіяльны касцёл. Ну, гісторыкі кажуць, што першы касцёл тут з'явіўся недзе ў 1430-е гады. А вось гэты касцёл у цэнтры вёскі збудавалі праз 6 стагоддзяў ўжо ў 21 стагоддзі. Вось каталіцкая вера тут узмацняецца. Ну і гэты касцёл вось будавалі ў такім колішнім стылі раманскім і асвяцілі яго ў гонар святога Юрія.
Вось тут, дзе сёння школа, пажанае панства, гэта калісьці быў касцёл, тут стаяў. Магчыма, што самы першы касцёл таксама быў збудаваны вось тут, на гэтым месцы. І апошні касцёл тут быў разабраны толькі ў 1970-х годах за савецкім часам. А гэта ўсё вакол былі старажытныя каталіцкія могілкі. Ну і калі вось касцёл тут разабралі ў 70-х годах, то пад ім знайшлі сутарэнні, вось шляхецкія пахаванні. І там у адной з трун знайшлі вось шляхецкую шаблю. Ну, на вялікі жаль, сёння ніхто не ведае, дзе та шабля дзелася. А вось як бы она, конечно, упрыгожила сёння вось школьны краязнаўчы музей. Мясцовы школьны музей, ён вельмі багаты вось на розныя экспанаты. Ну і прыгожа тут музей яшчэ і вось выцінанка. Новай выцінанкі тут у школе вельмі шмат, таму што ёй тут займаецца мясцовы майстра пані Лашкоўская. Вешалась ветенанка на праздники, от Коляд до Пасхи, Новый год. Мне сейчас очень легко вырезать эти ветенанки, потому что есть очень много приспособлений разных. Это и ножнички, и лезвие, много всего. Но если затронуть это раньше, как вырезалась она раньше, то это было очень намного сложнее, потому что ветенанка вырезалась вот таким инструментом. И называется он овечьи ножнички. У 1557 годзе, паважанае панства, наш з вами вось вялікі князь і кароль Жыгімонт Аўгуст, вось гэта мястэчка Беліца, узяў і падараваў у вечнае карыстанне свайму таварышу Мікалаю Радзівілу, памянушцы Руды. Ну і тады вось пры Радзівілах тут у Беліцы быў, можна сказаць, залаты век. Тут цудоўна ўсё было. Я вам скажу, што вось Мікалай Радзівіл, ён жа кальвініст быў. Ну і тут вось у Беліцы ён заснаваў кальвінскі збор, а пры гэтым зборы і кальвінскую школу. А міністрам гэта кальвінскага збору тут у Беліцы быў сам Лукаш Беднарскі. Адукаванейшы чалавек быў у свой час, я вам скажу. У Лукаша Беднарскага была ці не самая лепшая бібліятэка на ўсё Вялікае княства Літоўскае. Ну і я вам, паважанае панства, скажу, што вось на працягу 80 гадоў вось тут, у Беліцы, збіраліся кальвінскія сіноды. Вось, сюды кальвіністы з'язджалі, ці не з усяго свету. І дзякуючы гэтым кальвінскім сінодам Беліца стала вядома ва ўсёй Еўропе. Радзівілы над Нёманам тут збудавалі сабе рэзідэнцыю, абнеслі высокім частаколам. Ну і калі Радзівілы вось запрасілі сюды недзе на пачатку 17 стагоддзя Тамаша Макоўска, каб ён стварыў мапу Вялікага княства Літоўскага, то Тамаш Макоўскі пабываў тады і тут вось у Радзівілаў, у Беліцы, і нанёс Беліцу на мапу Вялікага княства Літоўскага. Вось, ну а сюды ў Беліцу, я думаю, што ён патрапіў па рэчцы Нёман, на беразе якога і знаходзіцца Беліца.
На пачатку 17 стагоддзя, пажанае панство, Беліца гэта было вялізнае мястэчка. У 1627 годзе тут у Беліцы было аж 6 вуліц. Да прыкладу, у Лідзе на той час было толькі 4 вуліцы. А тут, значит, было 230 сельскіх гаспадарак. Тут пражывала на той час, уявіце сабе, каля 2000 жыхароў. Тут праводзіліся кірмашы, тут вакол стаялі крамы, корчмы. Дарэчы, вось у Беліцы на вуліцы Віленская захавалася яшчэ старажытная адна карчма. Вось гэта. Ну, правда, гэта карчма не 17 стагоддзя. Яна тут была збудавана недзе у 20-м стагоддзе. Ну, але скажу, карчомка вось цудоўна гэта захавалася. Я думаю, што не адна жонка сюды прыходзіла па свайго мужа ды казала, што лейба, не налівай ты яму ўжо гэтай гарэлкі, не так п'яны, што зямля ўжо. Ідзі да хаты соўкала, колькі ты соўкацца будзеш па гэтых корчмах ужо. Шляхта ты беліцкая. Да, шмат тут было выпіта, перагаворана і спета песень. На пачатку 17 стагоддзя, пажанае панство, вось тут, у мястэчку Беліца, пражывалі майстры вось аж 16 спецыяльнасцяў. Уяўляеце? Тут, каб што-нибудь пашыць, зрабіць, змайстраваць, то не трэба было ехаць, значыцца, ні ў Гародню, ні ў Варшаву, ні ў Вільню. Тут усё выраблялі на месцы. Столькі майстроў. Полное мястэчка рамесленнікаў і гандляроў. Вось гандляры свой тавар вазілі па Нёмане ў Крулявец. Вось сплаўлялі. Ну, карацей, народ тут жыў заможны, разумны, таленавіты, жыў прыпяваючы. Але ўсё было знішчана падчас 13-гадовай вайны з маскоўскай дзяржавай. Падчас вайны ў 1659 годзе у лістападзе месяцы сюды ішло варожае маскоўскае войска Івана Хаванскае, 30-тысячнае. Ну і вось тут працякаў тады Нёман, тут і сёння старык цячэ. Ну і на гэтым месцы тут праз Нёман была пераправа. І вось тут на гэтай пераправе і сустрэлі войскі Хаванскага нашы літвінскія атрады. І тут вось пачалася бітва. Тут кричали люди, ржали кони, лязгало железо, гакали гакаўніцы, крывавыми слязьми тут плакаў бацька Нёман. И целый день вот тут на пераправе гэтай ішла битва. Ну, але силы были нероўныя, и командуючы нашим літвінскім войскам тады сказаў, что хлопцы, мы яшчэ паспеем пакласці свае галовы за айчыну нашую. Але няхай парадуецца яшчэ нашая моцная рука, трымаючыся броўку шаблю. Няхай наша пазносіць варожыя галовы, хай парадуе сэрца нашае. І войска наше адступіла адсюль.
Ну і добра было б, каб на гэтым вось самым месцы тут ды паставіць крыж у памяць аб нашых палеглых. Радзівілы аднавілі Беліцу, далі другое дыханне гэтаму мястэчку. Ну, таму што гэта мястэчка, ну, здаўна вось стаяла на старажытным тракце вось з Масквы на Гародню. Гэта месца было бойкае вельмі. І хто такі вось па гэтым тракце сюдой не праходзіў, не праязджаў? І цары, і каралі, і розныя палкаводцы са сваімі арміямі. І вялікія, знакамітыя розныя людзі, і вандроўнікі валацугі праходзілі вось гэтым трактам. Ну, а сёння вось прагуляўся ім і я. Калі радзівілы з пратэстанцтва перайшлі ў каталіцтва, то пратэстантаў адсюль вось з Беліцы папрасілі, іхняе месца тут занялі манахі-дамініканцы. Тут быў кляштар дамініканскі, тут быў збудаваны новы касцёл драўляны. Ну, але вось пасля паўстання шляхецка 1831 года кляштар дамініканскі тут быў закрыты за падтрымку паўстанцаў. Ну, а пазней і касцёл быў перададзены праваслаўным вернікам. І тут вось у Беліцы была ўтворана ўжо праваслаўная парафія. Ну, а каталікі, вось, застаўшыся без храма, на ўскрайку Беліцы на могілках збудавалі невялічкую каталіцкую каплічку. Ну, але та каплічка да нашых дзён не захавалася, пажанае панства. Але вось гэта каплічка, она, відаць, пастаўлена на тым старым колішнім месцы, вось той каплічкі. Ад радзівілаў Беліца перайшла да Вітгенштейнаў. А ад Вітгенштейнаў нейкім невядомым мне шляхам патрапіла да Трубецкіх. І вось тут у Беліцы захаваўся яшчэ дом Трубецкіх. Тут вось жылі Трубецкія. Ну і вось яны адсюль з'ехалі недзе ў 30-х годах у Францыю. І яшчэ перад самай другой сусветнай вайной, перад прыходам сюды бальшавікоў, у 30-м годзе паспелі яшчэ гэты дом прадаць вось мясцовым жыхарам. Ну і тут і па сёння вось жывуць мясцовыя людзі з Беліцы.
Ну а побач тут захаваліся ж гаспадарчыя такія пабудовы. Некаторыя іх лічаць як вы будынкамі вось трубецкіх, але гэтыя будынкі тут засталіся ад вайсковай часткі, якая тут побач адразу стаяла ў парку і ахоўвала мост праз Нёман. На самым пачатку 20-го стагоддзя мястэчка Беліца было самым вялікім мястэчкам Лідскага павета. Гэта быў цэнтр воласці тут. Ну і тут было валасное ўпраўленне, тут была больніца, народная вучэльня, тут жыў стражнік, ураднік. Ну а перад Першай сусветнай вайной, 1914 годзе, тут нават было адкрыта паштова-тэлеграфнае аддзяленне. Ну а ў 1921 годзе Беліца была далучана да Польшчы. Ну і на той час тут у Беліцы пражывала 1500 жыхароў. За польскім часам Беліца была цэнтрам гміны. Ну і тады вось за польскім часам будынак касцёла, у якім на той час знаходзілася Святадухаўская праваслаўная царква, вярнулі ізноў каталікам. Ну а праваслаўныя вернікі тут засталіся без храма. Ну і ў 1928 годзе на ўскрайку Беліцы была збудаваная вось гэтая праваслаўная царкоўка, якая захавалася цудоўна і па сённяшні дзень. Ну і царкоўка гэтая асвечана ў гонар уздвіжання крыжа Гасподня. Боже, Боже, зглянься на нас, дай же нам кращої долі. Ой, Боже, Боже, зглянься на нас, визволи нас із неволі. Ой, Боже, Боже, зглянься на нас, зніми тяжкі кайдани, що крають тіло козацьке, болять криваві Ой, Боже, Боже, зглянься на нас, дай же нам кращої долі. У мястэчку Беліца вось тут жылі, значыцца, хрысціяне, жылі тут мусульмане і іудзеі. Тут вось яшчэ, акрамя царквы і касцёла, тут была яшчэ сінагога. Ну, да нашых дзён яна не дайшла. Мячэці тут не было. Ну і вось перад Другой сусветнай вайной у Беліцы пражывала 2100 жыхароў. З іх трошкі вось мусульман, трошкі праваслаўных, а астатнія жыхары гэта былі іудзеі і католікі. Ну, падчас Другой сусветнай вайны габрэяў тут у Беліцы фашысты
расстралялі. Ну а тыя, хто выжыў вось белецкіх габрэяў у вайну, то назад больш сюды не вярнуліся ў Беліцу. І сёння вось пра габрэяў тут нагадваюць толькі гэтыя старажытныя габрэйскія могілкі. Ну што ж, паважанае панства, час развітвацца, поспехаў, всё самае найлепшае і да новых сустрэч. Да пабачэння!